Як вядома, бліжэй да навагодніх святаў у Беларусі афіцыйна абвяшчаецца, якім будзе наступны год у краіне. Міру, роднай зямлі, кнігі, гістарычнай памяці, добраўпарадкавання і гэтак далей. А цяпер вось заявілі, што 2025 год будзе годам якасці, дакладней, качества. Што праўда, усялякі раз гэта больш падобна на нейкі вычварэнскі тролінг тых, хто наіўна верыць у сур'ёзнасць гэных абвяшчэнняў. Замест міру – вайна, замест роднай зямлі і кнігі – экстрэмісцкія спісы з нашых клясыкаў. Замест добраўпарадкавання – знос бульдозерамі нашай спадчыны. Замест гістарычнай памяці – шальмаванне нашых герояў і навязванне нам акупанцкіх. Ну і гэтак далей. Што з тым качествам будзе? Страшна падумаць. Ну а чаго б нам з вамі, сябры, не перайначыць гэту ганебную завядзёнку ў больш канструктыўнае рэчышча? Абвяшчае 2025 год годам беларускай стваральнасці. Ну што, шаноўныя, як настрой? Святочны? Ці прыкладна як мая новая студыя? Хацелася б, вядома, палепей. Але ж дзе тут на тле ўсяго гэтага пекла вакол нас узяць той святочны настрой? Слухайце, ну, па-першае, сапраўды прычынаў цешыцца неяк, ну, зусім вобмаль. Што ў тых, хто ўнутры Беларусі, што ў тых, хто за мяжою. Гэта, як той казаў, медычны факт. Ну, але ж спытайце ў лекараў. Для таго, каб адолець хваробу, найперш трэба паставіць слушны дыягназ. А таму заплюшчваць вочы на нашыя рэаліі, зразумела ж, не варта. Але і папросту пасыпаць галовы попелам таксама не выйсці. І менавіта таму, шаноўныя, прапановую, каб 2025 год стаўся годам нашай беларускай стваральнасці. Для ўсіх нас разам і для кожнага альбо кожнай паасобку. Хто ў якой галіне працуе, там няхай імкнецца і сягае як мага лепшых вынікаў. Будзе цудоўна, калі, скажам, эканамісты будуць не папросту зноўку і зноўку ставіць беларускай эканоміцы несуцяшальныя дыягназы і рабіць змрочныя прагнозы. Але распрацуюць супольна праект эканамічных рэформаў для новай Беларусі. Каб кожны мог прачытаць, ну, нейкае папулярнае тлумачэнне тых рэформаў і зразумець урэшце, да чаго нам варта імкнуцца і што нас там наперадзе чакае. А таксама было б выдатна, каб з'явіўся, ну а чаму б і не, гэткі кішэнны дапаможнік-параднік. Гэткая малюпасенькая кніжачка з падказкамі, як нам і ў Беларусі, і за мяжою перажыць гэтыя складаныя часіны. На што звярнуць увагу найперш, як ашчадзіць, як зарабіць грошы. Альбо возьмем нашых культурніцкіх дзеячаў. Няхай у 2025 годзе яны здолеюць накрэатывіць як мага больш цікавага і якаснага кантэнту. І няхай той кантэнт, той культурніцкі прадукт будзе абавязкова беларускамоўны. Бо што яшчэ задзіночвае і натхняе нас на нейкія супольныя дзеянні, як не прыналежнасць да нейкай аднае супольнасці, як не нашая беларуская нацыянальная ідэнтычнасць. Няхай будзе паболей плёну і ў галіне асветы і адукацыі. Як файна будзе, калі з'явяцца новыя курсы і онлайн, і ў запісы для самых розных узроставых катэгорыяў. І для дарослых, і для моладзі, і для дзетак. Курсы па беларускай мове і гісторыі да культуры Беларусі. А таксама беларускамоўныя курсы па праграмаванні, матэматыцы, паліталогіі, філазофіі, мастацтву і гэтак далей. Дадамо сюды ангельскую мову, дасяжную для ўсіх і на ўсіх узроўнях, падручнікі, дапаможнікі, дыдактычныя матэрыялы для самастойнага навучання. Ну а чмурэнна ж будзе, калі атрымаецца. Праўда? Ну і яшчэ адзін вельмі важны момант. Акрамя маштабу агульнага, няхай у беларускай стваральнасці абавязкова будзе і маштаб асабісты. Самарэалізоўвайцеся, развівайцеся, станавіцеся на ногі. Нават чыста матэматычна, дапамагчы іншым маюць магчымасць найперш тыя, хто ўжо дасягнуў пэўнага поспеху, а не тыя, хто сам мае патрэбу ў дапамозе. Калі вялікая агульная перамога усцяж недасяжная і, здаецца, адно аддаляецца,
Ну што ж, самы час для перамогаў маленькіх, перамогаў асабістых. Таму што папросту сядзець і ўвесь час адно плакаць пра 2020 год, пра ўвесь наш беларускі боль, ну а ніякая псіхіка гэтага не вытрымае. І менавіта таму, дарэчы, столькі людзей сыходзіць з беларускага вырашніку. Хтосьці расчароўваецца, нехта стамляецца, многія выпальваюцца. І менавіта таму нам усім патрэбныя гэтыя маленькія асабістыя перамогі. Гэты стваральны пазітыў, як бы гэта ні гучала, на тле тысячаў палітвязняў за кратамі, вайны ля нашага парога, бясконцых рэпрэсіяў і адсутнасці відавочных перспектываў на даляглядзе. Бо папросту сядзець і калупаць нажом сваю незагойную рану, ну каму ад гэтага будзе лепей? Тым, хто сёння знаходзіцца за кратамі, наўрад ці. Таксама, зразумела ж, гэта аніяк не паўплывае на дыктатара, каб ён вызваліў палітвязняў і не кідаў за краты новых. Наўрад ці гэта спыніць вайну. Між тым і палітвязні за кратамі, і беларускія добраахвотнікі ў акопах. Тыя, каму аб'ектыўна цяжэй за ўсіх нас з вамі, нават яны ўсё адно намагаюцца зладзіць для сябе нейкае імправізаванае свята, не зважаючы на пекла вакол іх. Бо гэта натуральная чалавечая патрэба – імкнуцца да лепшага, да людскага, да пазітыўнага. Ох, сябры, ездить я, конечно, не умею. Ну что зробишь? Все мы штосьці не умеем, альбо умеем дрэнна. Але спрабаваць трэба. Ой, ездить цяжка, калі не умеешь. Але калі не будешь стараться, то ніколі не навучишься. Сябры, будьмо разом, давайте стараться, рабіць тое, чаго мы не умеем, альбо што робім дрэнна. Тады абавязкова у нас все атрымаецца, навучымся. Не забывайте про дорогу, подписывайтесь на канал, ставьте подобайки, комментуйте. И до встречи в Новом году. Ну і па скрыптум. Зрэшты, які тут можа быць па скрыптум? Сябры, давайте не папросту сядзець на беразе ракі і чакаць, пакуль міма нас праплыве вось гэтае вось усё. Ну можна ж выкарыстаць гэты час і з куды большай карысцю. Да прыкладу, папрысядаць можна, падціскацца, каб здароўе было палепей, кніжку разумную пачытаць, каб новыя веды атрымаць, залацвіць пытанні з легалізацыі, у каго яны ёсць, скласці ўрэшце CV і даслаць яго па самых розных патэнцыйных працадаўцах, сустрэцца з тымі, сустрэчу з кім даўно ўжо адкладалі, перакладалі, рэалізаваць свае старыя задумы і ўзяцца за новыя, вывучыць ангельскую мову, здаць на правы, пайсці ў горы, дарабіць рамонт у кватэры, упарадкаваць урэшце сваё лецішча альбо скінуць лішнія кілаграмы. Хай гэтыя ды іншыя асабістыя дасягненні і перамогі стануцца для ўсіх нас рэальнымі ў 2025 годзе. Давайте ж замест папросту чакання в акна магчымасцяў ствараць гэтыя магчымасці. І ў нас усё абавязкова атрымаецца. Са святам, сябры!